Гэта усім нам добра вядомы БелАЗ. Гонар беларускай прамысловасці. Мадэль 7540А. У параўнанні з БелАЗам усе іншыя самасвалы выглядаюць як забаўкі. Ну, взяць хаця б польскі самасвал Кронас. Куды яму да нашага? Пачакайце, а яны дакладна розныя? Крамя пары налепак і шыльдзіка Кронас замест БелАЗ няма абсалютна ніякай розніцы. Жарты на бок, бо справа выглядае вельмі сур'ёзна. Дзякуючы ініцыятыве Белполу у нашых руках апынуліся дзясяткі дакументаў. З іх вынікае, што нягледзячы на тое, што БелАЗ ужо 3 гады знаходзіцца пад санкцыямі Еўразвязу і Злучаных Штатаў, польская фірма Полмарк працягвае прадаваць у Еўропе новенькія самазвалы і рамантаваць раней прададзеныя машыны, ставячы на іх дэталі з Беларусі. А да таго ж дапамагае падсанкцыйнаму БелАЗу завозіць у Беларусь кампаненты заходняй вытворчасці. Як такое магчыма? Глядзіце далей.